Калі казаць коротко, праваслаўныя храмы рэгіёна адкрыты для вернікаў. Нейкіх абмежаванняў на правядзенне богаслужэнняў зараз няма. У распараджэнні брэсцкай епархіі ёсць 3 афіцыйныя дакументы, якія накіраваны на рэгуляванне і выконванне мер падчас эпідэміялагічнай небяспекі ў свеце. У праваслаўных храмах Брэсчыны выконваюць усе санітарна-эпідэміялагічныя рэкамендацыі Міністэрства аховы здароўя і заклікаюць вернікаў да адказнасці за сваё здароўе і блізкіх. У выпадку прыкмет захворвання ад наведвання храма лепш устрымацца. Таксама зараз у храмах і асабіста праваслаўныя вернікі моляцца з просьбай аб выбаўленні ад хваробы. Во все времена верующий человек, он помимо других каких-то средств гигиены, борясь с той или иной инфекцией или эпидемией, он всегда прибегал в первую очередь к молитве, к обращению к Господу Богу. У каталіцкіх храмах як заходняга, так і ўсходняга абрадаў службы таксама вядуцца. Паводле камуніката біскупа пінскага Антона Зям'янкі вернікам неабходна захоўваць агульную гігіену ў дамах і касцёлах, а таксама ўзяць удзел у малітве ў адмысловай інтэнцыі. У парафіі Святога Сэрца Езуса ў Пелішчах вернікі звяртаюцца да Господа праз малітвы да святога Роха і пакутніка Андрэя Баболі, па заступніцтву якога на пачатку 18 стагоддзя Пінск быў выбаўлены ад чумы. Заахвочваю вас у гэты час паста, малітвы і міласціны падумаць, ці, магчыма, і мне неабходна спрычыніцца да будовы новай святыні, да будовы святыні ў маім сэрцы, у маёй душы, каб гэтыя адносіны з Панам Богам сапраўды вылечылі і аздаравілі мяне і не пусцілі гэтае зло, якое пануе зараз у свеце. Прадстаўнікі пратэстанцкіх цэркваў таксама уважліва сочаць за сітуацыяй, якая склалася вакол віруснай небяспекі ў свеце, выконваюць неабходныя санітарна-гігіенічныя рэкамендацыі эпідэміёлагаў. У Брэсцкай вобласці вернікі гэтай канфесіі таксама наведваюць службы, як і звычайна. А 15 і 22 сакавіка аб'яўлены агульнарэспубліканскімі днямі малітвы. Цель – поддержать руки властей, врачей, заболевших, здоровых и напомнить людям в церквях, что вера – это лучшее лекарство от паники, а благоразумие – лучшая профилактика от заболевания. Вот. Мы побуждаем верующих к личной ответственности в предотвращении развития заболеваний на местах. На дадзены момант у рэгіёне праваслаўныя, каталікі і пратэстанты маюць магчымасць наведваць богаслужэнне. Больш дакладныя рэкамендацыі кожны вернік можа атрымаць ад сваіх духаўнікоў ці з афіцыйных крыніц сваіх канфесій. Святары заклікаюць вернікаў да адказнасці ў выкананні санітарна-гігіенічных нормаў. А таксама падкрэсліваюць, што час выпрабаванняў для хрысціяніна – гэта нагода праявіць асноўныя евангельскія дабрадзецелі. Давер да Хрыста, дбайнасць у малітве, міласэрнасць і любоў да бліжняга. Вераніка Яковец, Александр Сівіцкі, телерадиокомпания «Брест».